Вітаю сябры, вы на канале Відзік, каля мікрафона Руді, значыць час для гульнявых навін. Сёння мы аддадзім амаль увесь час для рэліза Evote і аглядаў візуальна прывабнай Source of Midnight, а таксама гульнявыя навінкі бліжэйшых дзён. Перад пачаткам праверце падпіску на канал ці націснулі на лайк, ну і вядома, абавязкова даглядзіце ролик до конца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. Уже сёння, 18 лютага, Obsidian выпусціць у агульны рэліз Evote, новы экшн-РПГ па сусвеце Pillars of Eternity. У сувязі з выхадам распрацоўшчыкі знялі забарону на публікацыю фінальных аглядаў. Мяркуючы па першых ацэнках, журналісты ў цэлым засталіся задаволены ўбачаным. Прама зараз Evote мае 82 балы на OpenCritic. Аглядальнікі ў большасці сваёй хваляць прыемны геймплей з разнапланавай баявой сістэмай, добрым элементам даследавання і цікавым наратывам. Хоць з апошнім згодны не ўсе. Тым часам незалежныя блогеры далёка не такія катэгарычныя. Многія адзначаюць бяззубасць апавядання, недахоп па-сапраўднаму свежых ідэй і састарэлыя элементы геймдызайну. Асобныя скаргі ідуць у бок аптымізацыі з мноствам багаў, вылетаў, злятаючых захаванняў і гэтак далей. Ці выправіць гэтыя недахопы з ладкай першага дня, даведаемся ўжо сёння. Адзін з журналістаў напісаў, што можа прычапіцца хіба што да таго, што гульня вельмі ўжо стандартная. Тут няма нічога новага, і яна прапануе толькі цудоўныя элементы з іншых ролевых гульняў мінулага. У гэтым сэнсе яна ідэальны доказ таго, што ў геймдызайне і ў мастацтве ў цэлым не абавязкова пастаянна здзяйсняць рэвалюцыю. Замест гэтага можна проста выкарыстоўваць вядомыя канцэпцыі, каб распавесці сваю гісторыю. Менавіта такая, са слоў аўтара, Evote. Захапляльны сюжэт, выдатныя баі, выдатныя візуальныя эфекты і неймавернае зачараванне. Але ўсё мы недзе бачылі. Рэдка бывае так, што быццам у гульні ўсё на сваіх месцах. Як па меркаванні журналіста GameHub, гэта сапраўды выдатнае спалучэнне мастацтва і досведу Obsidian, які выяўляецца ў многіх аспектах гульнявога працэсу. Прадуманыя баі падтрымліваюць мноства складаных сюжэтных ліній, а прыгожая графіка і добра прапрацаваны свет аб'ядноўваюць усё гэта ў адзінае цэлае. Evote — насычаная гульня, якая падахвочвае вас паглыбіцца ў яе свет. Аднак вам не прыйдзецца прыкладаць асаблівых высілкаў, яе моцныя бакі відавочныя ад самага пачатку. Тыя, хто шукае новую вялікую фэнтэзійную РПГ, багатую гісторыяй і магчымасцямі для ролевага адыгрышу, знойдуць яе тут. Журналісты IGN таксама лічаць, што гульня ў цэлым даволі стэрыльная. Гэта стандартная фэнтэзі, прыгода, якая больш падобна на нешта, што вы ўжо бачылі, чым на эвалюцыю. І тым не менш, нават калі гэтая гульня не стане хітом і не пакіне прыкметнага следу ў жанры, яна ўсё роўна выдатна спраўляецца з усімі рэчамі, якія чакаеш убачыць у экшн-РПГ. У іх ліку бадзёрыя баі, лут і элементы паляпшэння, якія дазваляюць развіваць свайго унікальнага героя, а таксама прымаць важныя рашэнні, якія могуць аказаць вялікі ўплыў на ўнутрагульнявы свет. Акрамя таго, Evote на здзіўленне стабільна ў тэхнічным плане і ў параўнанні са сваімі аналагамі. У цэлым аўтару спадабалася прыгода, і ён думае, што яна зойдзе і вам. Проста не чакайце, што гульня пакажа нешта, чаго вы раней не бачылі. Яшчэ менш хвалебна ставіцца журналіст Eurogamer, не вельмі смачна, але затое, якія вялікія порцыі. Вось як ён апісвае свае ўражанні ад Evote. Разнастайныя баі, але яны занадта часта паўтараюцца, таксама бяззубая гісторыя, безумоўна, стрымліваюць праект. Але гэта не настолькі крытычна, каб разбурыць усю гульню. Калі вы шукаеце максімальна стандартную РПГ з летанінай туды-сюды, то Evote — гэта менавіта тое, што вам трэба. Яна занадта амбіцыйная ў сваіх жаданнях, але не дацягвае да належнай рэалізацыі. Гэта вельмі пасрэдная версія патэнцыйнага шэдэўра, якім яна спрабуе быць. Сюжэт нікуды не вядзе, і ўсё заканчваецца аднолькава, але, магчыма, само падарожжа таго варта. Evote, хоць і выходзіць сёння, меў расшыраны доступ дарагіх выданняў, і геймеры таксама паспелі пакінуць пра яе свае ўражанні. У большасці гульцы падзяляюць меркаванне журналістаў. Evote з'яўляецца добрым ролевым экшанам, які прыемна праходзіць, нягледзячы на адсутнасць па-сапраўднаму унікальных элементаў. З плюсоў асабліва адзначаюць вертыкальнасць лакацый і бяскласавую ролевую сістэму з магчымасцю камбінавання здольнасцяў. Сярод мінусаў — малая інтэрактыўнасць з аб'ектамі, месцамі праблемы з аптымізацыяй і слабая пастаноўка. Evote выходзіць на ПК і Xbox, у тым ліку адразу Game Pass. Чым я раю скарыстацца, бо кошты на яе немалыя. У Беларусі недаступна, іншыя рэгіёны — 70 еўра, 300 злотых і 2000 грыўняў.
Студыя Compulsion Games запрасіла журналістаў і блогераў крыху пагуляць у South of Midnight, сюжэтную прыгоду, у якой фальклорныя перапляценні фарміруюць гэтакую сучасную казку. Мяркуючы па водгуках прэсы, з візуальным стылем у гульні ўсё ў парадку, а ў плане геймплея распрацоўшчыкі вырашылі перастрахавацца і не прапаноўваюць нічога рэвалюцыйнага. Журналісты пачалі праходжанне з 3-й главы, калі галоўная гераіня Хейзел ужо ўбачыла, як яе дом з маці ўнутры знесла ураганам. Але ж, здаецца, дзеянне гульні адбываецца не ў Канзасе. Дзяўчына кідаецца ў пагоню. У South of Midnight ролю сапернікаў выконваюць загадкавыя істоты, нібы вытканыя з дзёгцю. Яны атручваюць свет сваёй цёмнай энергіяй і звычайна з'яўляюцца ў месцах, дзе само палатно сусвету папсавана глыбокім смуткам і траўмамі. Хейзел з'яўляецца ткачыхай, майстрам-чараўніком, здольным чысціць гэтую самую энергію. Гераіня толькі пачала свой шлях, таму прыёмаў у 3-й главе ў яе пакуль малавата. Дзяўчына ўмее здзейсняць двайны скачок і бегаць па сценах. На думку аднаго журналіста, кіраваць Хейзел адно задавальненне, а яе падвойным скачком і плаўным лунаннем можна пераадолець даволі вялікія адлегласці. Платформінг тут не самы складаны, але нібыта з часам гэты складнік пачне набіраць абароты. Падчас бою дзяўчына ў сілах прыцягваць апанентаў да сябе і адштурхоўваць, а таксама размахваць вострымі крукамі. У Euragamer палічылі, што з часам рытм бітваў становіцца прадказальным, нават наяўнасць самых розных тыпаў ворагаў асабліва не паляпшае сітуацыю. Пазней па сюжэце дзяўчына завядзе сабе новага сябра, ляльку Крутона, які, дзякуючы свайму невялікаму паміру, зможа залазіць у недаступныя для Хейзел месцы накшталт лісіных нор ці дапамагчы падчас бою. На думку журналістаў, калі South of Midnight і далей будзе прапаноўваць выключна экшн-платформінг, то сеттынгу, сюжэта і мастацкага стылю павінна быць дастаткова, каб праект атрымаў больш увагі, чым суседзі па жанры. Пахвалілі за ўвагу да дэталяў і культуры глыбокага поўдня ЗША. Пейзажы, гукі, музыка, візуальны складнік — усё гэта выканана на высокім узроўні, падзялілася журналістка Euragamer. Нават калі ў прэсы закраліся нейкія сумневы наконт South of Midnight, многія ўсё роўна бачаць у гульні патэнцыял і чакаюць моманту азнаёміцца з фінальнай версіяй. Чаму ўвогуле канадцы вырашылі ўзяцца за падданне амерыканскага поўдня? Як патлумачыў арт-дырэктар, карані некаторых супрацоўнікаў калектыву цягнуцца з паўднёвых абласцей, і частка распрацоўшчыкаў нават нейкі час жыла там. На ранніх этапах вытворчасці каманда наведала адпаведныя штаты ЗША, каб сабраць як мага больш матэрыялаў. Рэліз South of Midnight запланаваны на 8 красавіка для ПК і Xbox, уключаючы Game Pass. Папярэдні заказ прэміяльнага выдання дазволіць пагуляць ужо з 3 числа. У Беларусі недаступна. Іншыя рэгіёны — 40 еўра, 140 злотых і 1200 грыўняў. Пяройдзем да рэліза ў бліжэйшых дзён. Акрамя Evote, 18 числа выходзіць першая частка Lost Records. Гісторыя разгортваецца ў двух перыядах — летам 1995 года і ў 2022. Галоўныя гераіні — 4 сяброўкі, якія ў падлеткавым узросце пакляліся больш не мець зносіны з-за трагічнага здарэння. Праз 27 гадоў іх лёсы зноў перасякаюцца. Ім трэба будзе ўспомніць падзеі, якія разбурылі іх сяброўства. Сюжэт прысвечаны ўплыву мінулага на сучаснасць і адносінам паміж гераінямі. Гулец з дапамогай разгалінаванай сістэмы рашэнняў зможа змяніць як падзеі 95 года, так і іх наступствы ў 22. Акрамя таго, аўтары кажуць, што паспрабавалі перадаць вайбы 90-х і, пэўна, паказаць простыя, але разам з тым заблытаныя падлеткавыя ўзаемаадносіны. Сярод крыніц натхнення пазначаны раман Стывена Кінга «Яно» і серыял «Вельмі дзіўныя справы». Асаблівы акцэнт зроблены на арганічнасці дыялогаў і дынаміцы ўзаемадзеяння персанажаў. Можна ўмешвацца ў гутаркі, перабіваць суразмоўцаў або ігнараваць іх. Lost Records, Bloom and Rage падзелены на две часткі. 18 лютага выйдзе Bloom, а Rage з'явіцца праз 2 месяцы 15 красавіка. У агульнай складанасці праходжання зойме ад 10 до 12 гадзін. Старонка з тым даступна ў Беларусі. Таксама з 18 числа можна будзе адчуць сябе сярэдневековым піваварам. У Эйл-Абі геймеры змогуць узвесці свой манастыр і займацца вытворчасцю святога Элю. Таксама трэба будзе служыць феадалу, сябраваць з суседнімі абацтвамі і разбірацца з бандытамі. Выдумляйце унікальныя назвы для напояў, эксперыментуйце і забяспечце свайму Элю небывалую славу. Вытрымлівайце напоі ў бочках або адразу адпраўляйце на рынак. Эйл-Абі стартуе ў раннім доступе Steam ужо 18 лютага. На гэтым
этапе гульня прабудзе ад 4 до 10 месяцаў. Геймерам будуць доступны 5 рынкаў і 11 тыпаў піва, але да рэліза паўнавартаснай версіі іх стане прыкметна больш. Старонка ў Steam, як і дэмка гульні, даступна ў Беларусі. На гэтым на сёння ўсё. Дзякую за прагляд і праведзены, спадзяюся, добры час. Ад усяго сэрца дзякую спонсарам з Patreon канала Рудзі. Вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых канала і ўласны сайт. А за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі, да гульнявых навін на канале Відзік і дадатковыя матэрыялы. Ну і запісвайце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч.